Як і перад кім красуецца Лукашенка, які новы загад ён даў сваім чыноўнікам, а таксама дзе знайшлі яго апальнага сілавіка. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Феерычнае інтэрв'ю Александра Лукашэнкі. Сёння выйшла яго гутарка з амерыканскім блогерам Марыя Науфалам, і вось што адметнага там прагучала. Пакуль што Трамп і яго дзейнасць Лукашэнку вельмі падабаюцца. Ён называе амерыканскага кіраўніка малайчынам і неверагодным, расказвае, што сам з'яўляецца даўнім прыхільнікам Трампа і шчыра радуецца яго радыкальным рашэнням, напрыклад, закрыццю агентства USAID. Я тоже об этом недавно в узком кругу сказал, в шутку говорю, вот там в Америке меня не хватает. Вот я бы Трампу прямо в глаза сказал, что нельзя, не что даже, а как нельзя делать. Слишком много заявлений, которые не надо было озвучивать. Асабліва радуе Лукашэнку тое, што амерыканскае кіраўніцтва збіраецца звяртаць менш увагі на іншыя рэгіёны, напрыклад, на праблемы той жа Еўропы. Адпаведна, менш увагі і ціску будзе і на Лукашэнку, а гэта ж даўняя яго блакітная мара, каб нарэшце пакінулі ў спакоі і не перашкаджалі утрымліваць уладу і рэпрэсаваць нязгодных. Цяпер Лукашенка вельмі спадзяецца, што Злучаныя Штаты Амерыкі пачнуць фокусавацца на сваіх унутраных справах, і яго мара нарэшце здзейсніцца. Самое главное, вы должны заняться внутренними проблемами Соединенных Штатов Америки. Вы в процессе предвыборной кампании много обещали людям, избирателям. 320 миллионов человек. А если вы в течение года никаких подвижек не совершите там, если вы, хотя бы на сколько-то процентов не выполните свои обещания, вас ждут страшныя чудовищныя времена. Далей Лукашенка павучыў амерыканскае кіраўніцтва, як кіраваць, і нават загаварыў пра Владимира Зеленскага. Я к нему относился как к собственному сыну. У нас с ним были очень хорошие отношения. Але далей весялей. Напрыклад, Лукашенка паведаміў, што падчас прыгожинскага міцяжу збіраўся адпраўляць беларускіх салдат абараняць Москву ад вагнераўцаў. Если Женя Пригожин не согласится с моей точкой зрения в переговорах, а мы на связи были, я вынужден буду поднять свои самые боеспособные части и направить на защиту Москвы. Затым ён заявіў, што мае непублічную падзяку ад заходніх спецслужбаў, брытанскай Ми-6 і амерыканскага ЦРУ. Ён пераконвае, што заходнікі высока ацанілі яго дапамогу ў спыненні прыгожинскага міцяжа. Таксама Лукашенко ў чарговы раз паўтарыў пра тое, што ў лютым 22-го года пачнецца вайна, яму так званы старэйшы брат проста не сказаў, і Лукашенко нібыта нічога пра гэта не ведаў. Адметна, што асоба непасрэдна Лукашэнкі і беларускія падзеі яго суразмоўцу цікавілі не вельмі. Нават апублікаваўшы відэа, блогер пазначыў Лукашэнку вось так, цытата: «Пуцінскі саюзнік нумар 1». Адзінае пытанне, якое тычылася Беларусі, гучала так: ці гатовы Лукашенка перагарнуць старонку і, цытата, «даць шанец тым, хто памыліўся ў 20-м годзе». Ці меліся тут на ўвазе эмігранты, ці палітвязні, блогер удакладняць не стаў, але Лукашенко адказаў вось так. В этом моя задача. Тот, кто ошибся, тот, кто одурманен был, они должны жить на своей земле, создавать семьи и растить детей. Нечаканая прапанова для беларускіх пенсіянераў. Чыноўнікі прыдумалі спосаб, як пажылым людзям атрымліваць большую пенсію. Для гэтага трэба будзе увогуле адказацца ад пенсіі на нейкі час. Схему прапануюць наступную. Чалавек дасягае пенсійнага ўзросту, але грошы не атрымлівае. Замест гэтага ён працягвае працаваць, як і раней. У такім выпадку прымяняецца так званая бонусная праграма, якая прадугледжвае, што за кожныя 2 месяцы адмовы ад пенсіі пенсія пасля будзе большай на 1%. То бок, калі чалавек адмаўляецца ад пенсіі на 1 год, пасля выплата вырасце на 6%. Калі на 2 гады, то плюс 8%. На 3 гады плюс 10%, на 4 гады плюс 12%, і гэтак далей. На думку Міністэрства працы, такім шляхам адмовы ад пенсіі можна павялічыць памер сваёй выплаты практычна ў 2 разы. Ад сябе удакладнім толькі, што калі дажывеш.
У Лукашэнкі з'явілася новая ідэя. Мінск закрыць, а беларусаў адправіць працаваць у рэгіёны. Сёння беларуская сталіца з'яўляецца цэнтрам прыцягнення амаль для ўсёй таленавітай моладзі, ну альбо для людзей, якія разлічваюць на прыстойную зарплату. Бо ў Мінску і вакансій больш, яны больш разнастайныя і заробкі вышэйшыя, чым у правінцыі. Гэта прывяло да перанаселенасці сталіцы. У Мінску жыве больш за 20% ад усяго насельніцтва Беларусі, і Лукашэнку гэта вельмі даўно бянтэжыць і вельмі не падабаецца. Цяпер ён працягвае рэалізацыю сваёй ідэі, якая, калі коротка, гучыць так. У Мінску больш нічога не будуем, а замест гэтага жыллё ўзводзім у рэгіёнах, каля дзяржаўных прадпрыемстваў, каб людзі ехалі працаваць туды. С Минска надо уходить. Строить только в крайнем случае по необходимости. Надо строить там, где мы разворачиваем производство, и особенно в регионах. Звярніце ўвагу, што на гэтай нарадзе віцэ-прэм'ер Сівак сядзіць у чорнай масцы на твары. І гэта цікава, бо падчас пандэміі кароны маскі пры Лукашэнку былі не галосна, але катэгарычна забароненыя. Цяпер жа, калі пандэмія прайшла, то чыноўнікам стала можна пасядзець і ў масцы. Стала вядома, чым цяпер займаецца апальны сілавік Лукашэнкі. Гаворка пра былога кіраўніка следчага камітэта Івана Наскевіча. Івана Наскевіча адправілі ў адстаўку ў сакавіку 2021 года. Ва ўладзе яго лічылі прадстаўніком ліберальнага крыла сілавікоў, бо следчы камітэт пад яго кіраўніцтвам нават збіраў факты катаванняў на Акрэсціна. На адной з нарадаў Лукашэнкі з сілавым блокам Наскевіч нібыта заявіў, што матэрыялаў дастаткова, каб пачынаць крымінальныя справы аб перавышэнні паўнамоцтваў сілавікамі. Аднак ходу гэтай ініцыятыве не далі. Па адной з версій на гэтым моманце тагачасны міністр унутраных спраў Юрый Караеў заявіў, цытата: «Калі хоць на аднаго супрацоўніка будзе заведзена крымінальная справа, то са шчытамі на вуліцах тады будуць стаяць супрацоўнікі следчага камітэта». Канец цытаты. Разам з тым лічыцца, што менавіта Наскевіч, спрабуючы даказаць сваю вернасць, прапанаваў ідэю заводзіць крымінальныя справы на абсалютна ўсіх удзельнікаў акцый пратэсту. У выніку, як вядома, утрымацца на пасадзе яму гэта не дапамагло. Пра тое, што Наскевіч трапіў у апалу Лукашэнкі, сведчыць адзін просты момант. Пасля звальнення ніякай дзяржаўнай пасады яму так і не далі. Былы старшыня СК банальна быў беспрацоўным ажно да 2023 года, а пасля уладкаваўся ў кампанію з назвай Tech and Business Solutions. На жаль, на якую канкрэтна пасаду пакуль невядома. Але з гэтым новым месцам працы Наскевіча шмат што не так. Гэтая юрыдычная асоба кіруе холдынгам One AK Group, самы вядомы бізнес якога скандальны акумулятарны завод пад Брэстам. Мясцовыя жыхары і грамадскасць былі катэгарычна супраць такой будоўлі, і запуск завода ўвесь час адкладалі за пратэстаў. У 2020 годзе Лукашенко нават асабіста абяцаў правесці мясцовы рэферэндум наконт акумулятарнага заводу. Аднак гэта былі пустыя словы. Рэферэндуму так і не адбылося, а завод пачаў працу ў 2021. Але ж як і чаму Іван Наскевіч трапіў на працу ў кампанію, якая валодае тым заводам? Магчыма, яму дапамаглі старыя знаёмствы. Заснавальнік One AK Group адзін з самых багатых людзей Пінска Віктор Лемяшэўскі. І для Наскевіча гэта відавочна не чужы чалавек. Сам Наскевіч паходзіць са Столінскага раёна, але доўгі час быў пракурорам Пінскага раёна і Брэскай вобласці, рэгіёнаў, у якіх і робіць бізнес Лемяшэўскі. А катэдж Наскевіча ў Пінску знаходзіцца проста праз дарогу ад дома Лемяшэўскага, то бок яны суседзі. Адзначым, што Лемяшэўскага арыштоўвалі ў 2018 годзе, але ж па лініі КДБ, а не следчага камітэта, які на той момант ужо ўзначальваў Наскевіч. Бізнесмен тады заплаціў выкуп і выйшаў на свабоду, але яму давялося падзяліцца і акумулятарным бізнесам. На дадзены момант Лемяшэўскі разам са сваім партнёрам Александром Папком валодае толькі 40% завода. Яшчэ 40% кантралюе набліжаны да Александра Лукашэнкі Дмітрый Баскаў. Рэшта засталася брэскаму аблвыканкаму. Партал «Зеркало» высветліў, чым зарабляе на жыццё іншы сумна вядомы персанаж, былы паплечнік бабарыкі, а цяпер заўзяты лукашыст Юрый Васкрасенскі. Сёння ён грае ролю ці то блогера, ці то палітыка, ці то прапагандыста. Ён аб'яўляе прозвішчы памілаваных палітвязняў, анансуе новыя вызваленні, запрашае кіраўніка МЗС Польшчы ў Мінск і нават разважае пра тое, хто выйдзе апошнім з турмы. Пры гэтым афіцыйнай пасады ва ўладзе ў Васкрасенскага ніякай няма.
Нават прадстаўляюць яго заўсёды па-рознаму. То бізнесмен, то палітолог, то грамадскі дзеяч. Але ж на самай справе ён зарабляе грошы зусім іншымі рэчамі. У 2024 годзе Васкрасенскі быў афіцыйна працаўладкаваны адразу ў некалькіх арганізацыях, а яго жонка Алеся працуе ў БДУ і ў дадатак валодае 3 кампаніямі, якімі ў мінулым кіраваў яе муж. Сферы дзейнасці гэтых кампаній вельмі розныя: фінансавыя паслугі, гандаль адзеннем і распрацоўка сайтаў. Сам жа Васкрасенскі пазначаны намеснікам дырэктара ў фірме «Новая біятэхналагічная кампанія», якая займаецца вытворчасцю нехарчовага спірта і адпаведнай прадукцыі. Другі запіс у яго працоўнай кніжцы — псеўдаарганізацыя пад назвай «Круглы стол дэмакратычных сіл». Варта адзначыць, што ў публічных выказваннях Юрый Васкрасенскі часта рэзка выказваецца пра ўлады заходніх краін. Ён называе палітыкаў еўрабесамі і разважае пра прававое бязмежжа ў Польшчы. Аднак асноўны бізнес яго сям'і непасрэдна звязаны з Еўропай. Гэта фірма «Эльмонте», якая возіць дзіцячае адзенне якраз з Еўропы і пасля прадае яго беларусам і расіянам. Уладальніцай фірмы запісаная Алеся Васкрасенская. Там жа працуе і яе адыёзны муж. Праўда, на якой дакладна пасадзе, невядома. Дарэчы, былога паплечніка Васкрасенскага судзяць па вельмі сур'ёзным абвінавачванні. Мужчыну завуць Руслан Явіца, і яму 35 гадоў. Раней ён быў начальнікам аддзела вайсковай часці 1250. Гэта тая самая часць, дзе базіруецца памежны спецназ, ну ці АСАМ — асобная служба актыўных мерапрыемстваў. АСАМ, напэўна, самае таемнае са спецпадраздзяленне ў Беларусі, таму што ніхто толкам не ведае, чым яно займаецца. Фармальна асабліва небяспечнай памежнай злачыннасцю, але ж ніякай такой злачыннасці на межах Беларусі заўважна не было. Пасля службы Явіца перайшоў у IT, а ў 21 годзе раптам з'явіўся на круглых сталах Юрыя Васкрасенскага. Што ён там рабіў, незразумела, але ж цяпер у мужчыны яшчэ адна новая гіпастась. Ён стаў фігурантам крыміналкі аб парушэнні дзяржаўных сакрэтаў. Гэта вельмі рэдкі артыкул, але зразумець, што інкрымінуецца Явіцу, будзе вельмі складана, бо працэс зрабілі закрытым. Адзінае, што вядома дакладна, мужчыну цяпер пагражае ад хіміі і да 5 гадоў калоніі. Пакуль Лукашенко на словах гатовы ўсіх выбачыць і перагарнуць старонку, яго сілавікі працягваюць рабіць сваю страшную справу. У лютым у Беларусі зафіксавалі не менш за 656 выпадкаў рэпрэсій. Гэта на 150 больш, чым было ў студзені. Працягваецца як пераслед іншадумцаў, так і помста за пратэсты 2020 года. Агулам на працягу лютага ў судах разглядаліся крымінальныя справы ў дачыненні да як мінімум 304 абвінавачаных. Таксама было вынесена не менш за 352 пастановы па адміністрацыйных справах. Усяго з 2020 года як мінімум 8000 чалавек сутыкнуліся з крымінальным пераследам па палітычных матывах. Бяда адбылася ў Мазыры. Там маці 4гадовага хлопчыка заснула, а яе сын адкрыў акно і упаў уніз з вышыні 9-го паверха. Праз нейкі час адсутнасць малога заўважыў яго старэйшы брат і ў выніку разбудзіў маці, але, на жаль, ад атрыманых траўмаў малы сканаў на месцы. Гродзенскі губернатар Уладзімір Каранік днямі атрымаў ад Лукашэнкі новую пасаду і стаў віцэ-прэм'ерам. Цяпер у сацыяльных сетках мясцовых бюджэтнікаў пачаўся смешны флэшмоб. Яны паказальна дзякуюць Караніку за кіраванне вобласцю, прычым некаторыя нават плачуць на камеру. Выдаецца, гэта ўсё за шчырую ўдзячнасць простых беларусаў, але ж сумуюць па чыноўніку зусім няпростыя людзі. Вось толькі некаторыя з удзельнікаў гэтага шапіто. Кіраўніца праўладнай арганізацыі «Беларускі саюз жанчын», рэктар Гродзенскага медыцынскага універсітэта, член Савета Рэспублікі, намеснік загадчыка БРСМ, першая сакратарка Астравецкага раённага камітэта БРСМ, ну і гэтак далей. Мясцовыя слесары, таксісты ці іпэшнікі па чыноўніку чамусьці слёзы не льюць. Вучоныя вывелі мыша-мамантаў. Генетыкі, якія працуюць над аднаўленнем зніклых відаў, зрабілі эксперымент і мадыфікавалі звычайную лабараторную мыш, надзяліўшы яе прыкметамі шарсцістага маманта. Вынік выглядае вось так. Праўда, ёсць нюанс. Пакуль не даказана, што змены сапраўды зрабілі мыш больш устойлівай да холаду, а менавіта гэта і было мэтай незвычайнага эксперыменту. Вось такія навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.